Вітаем, шановное гаспадарства, з вами ў жывым эфіры раніца з Белсатам, у студыі Дзяніс Дудзінскі і Кацярына Раецкая. Добрый дзянёчак, увесь свет тэатр, а людзі ў ім акторы. Гэта не мае думкі, гэта нашага Уільяма Шекспіра. Учора быў сусветны дзень тэатру, таму я так пачала лірычна, і ў нас сёння будзе шмат цікавай інфармацыі пра гэты неймаверны від мастацтва. Чакаем нашых дарагіх госцікаў з тэатральных падмосткаў. Гэта не Шекспір казаў. Гэта старажытна-рымскі пісьменнік Петроній калісьці сказаў «Totus mundus exercet histrionem». А можна паветра ў студыю, калі ласка? Тут вот нешта, я адчуваю, не хапае паветра ў гэтай студыі. Слухайце, давайте адразу наше пытанне сённяшняга дня. Ці любіце вы ўвогуле тэатр? І за што? І Петронія, Шекспіра, перш за ўсё. І ці падобнае ваше жыццё на гэты самы тэатр? Пішыце адказы ў каментарах. Увогуле каментуйце ўсё, што будзеце бачыць і чуць у раніцы. Ну, галоўнае беларускае мы таксама не можам абмінуць. 25 сакавіка быў дзень волі. Пакуль свабодныя беларусы святкавалі 108-ю гадавіну абвяшчэння першай сапраўды беларускай дзяржавы, чалавек Лукашенко праз усю Расею панёсся ў паўночную Карэю. Слухай, а вось стаю і думаю, а ў п'есе якога жанру больш 30 гадоў грае актор Лукашенко? Што, буфанада, клоунада, які ж камедыя фарс. Камедыя форс-мажор. Форс-мажор, так. Усё, форс-мажор. Давайте там пра ўсё гэта. Піньян 25 сакавіка. Пакуль у Беларусі дзень волі пад забаронай, Александра Лукашэнку ў паўночнай Карэі сустракалі так, нібыта гэта там галоўнае свята краіны. Маштаб уражвае: картэжы, ганаровая варта, дзеці са сцяжкамі і нават белыя коні. Праграму Лукашенка пачаў з маўзалею Кім Сусан. Дыктатар Беларусі наведаў так званую залу несмяротнасці, дзе ў саркафагах захоўваюцца целы мінулых правадыроў КНДР, Кім Ір Сена і Кім Чен Іра. Гэта абавязковы рытуал для паўночнай Карэі, дзе культ асобы падмурак дзяржавы, які, здаецца, вельмі імпануе госцю з Менска. Галоўная частка візіту — сустрэча з Кім Чен Ынам. Вынікам 2 дзён стала падпісанне дамовы аб сяброўстве і супрацы. Канкрэтыкі ў дакуменце вобмаль, але прагучалі заявы пра супольныя пазіцыі і шматпалярны свет. Фактычна, Менск афіцыйна замацаваўся ў кампаніі краіну-ізгояў, якія знаходзяцца пад жорсткімі міжнароднымі санкцыямі. Геапалітычны падтэкст візіту выявіўся ля помніку героям Карэі. Кветкі туды ўскладаў Мікалай Лукашенка. Як паведамляе канал Пул Первого, зрабіў ён гэта па просьбе Владзіміра Пуціна. Гэта своеасаблівы жэст удзячнасці Пхеньяну за пастаўкі снарадаў і адпраўку паўночна-карэйскіх вайскоўцаў на вайну супраць Украіны. Абмен падарункамі ператварыўся ў парад сімвалізму. Лукашенка павёз дадому золата, шаблю і вазу са сваім уласным партрэтам. Кім Чен Ыну ў адказ уручылі слуцкі пояс і мадыфікаваны аўтамат Калашнікава. Сімвалічна, што магазін з аўтамата на ўсялякі выпадак дасталі яшчэ да моманту ўручэння. На развітанне Лукашенка рассыпаўся ў кампліментах і паабяцаў Карэі вялікую будучыню. Аднак рэальнасць іншая. Пакуль дыктатары абменьваюцца кампліментамі, жыхары КНДР застаюцца ў татальнай ізаляцыі і галечы, дзе любое іншадумства караецца лагерам або смерцю. Каб даведацца, як сёлета ва ўсім свеце праходзяць святочныя падзеі да Дня волі, і што будзе на шэсці з гэтай нагоды ў Варшаве, мы запрасілі да нас у эфір старшыню аргкамітэту і святкавання Дня волі Паўла Севярынца і прадстаўніка аб'яднанага пераходнага кабінету у справе нацыянальнага адраджэння Паўла Баркоўскага. Спадарства, добрай раніцы. Павел, мы вас бачым, мы вас чуем. Добрай раніцы. О, і чуем. Спадары Паўлы, так кажуць у нас. Можете загадваць жаданне. Вітаем. Я пачынаю загадваць. У нас. Так, давайте па-першае да спадара Паўла Севярынца пытанне. Як вы бачыце асноўны сэнс Дня волі 2026 года? Вось як вы сабе гэта? Сёлетняя вясна асаблівая. Справа ў тым, што з самага пачатку года раптам пачалі хістацца жорсткія тыранічныя рэжымы ў Венесуэле, ў Іране і на Кубе, і павеяла такім ветрам пераменаў. Якраз вось гэтая вясна, а разам з ёй вызваляюць і беларускіх палітвязняў, і большасць з іх застаецца ў Беларусі. Вось для беларусаў
павеяла вось гэтым ветрам пераменаў. Падымаюць галаву беларусы, удыхаюць на поўныя грудзі, і тут якраз дзень волі, магчымасць паказаць, што мы ёсць. Таму што калі мы, беларусы, не будзем сведчыць всяму свету, што мы ёсць, мы гатовыя змагацца за сваю волю, то гэтай волі мы можам і не атрымаць. Таму дзень волі сёлета гэта спроба адштурхнуцца ад дна, гэта спроба забыцца пра тое, што стаміліся, пра тое, што хтосьці ў Беларусі баіцца выйсці на дзень волі, і гэта зразумела, там адразу жорсткія рэпрэсіі, хтосьці з-за мяжой ўжо, можа быць, не так актыўна ўдзельнічае ў мерапрыемствах. Дык вось гэтай вясной самы час, самая магчымасць давесці, што беларусы ёсць. І таму у дзясятках краінаў, больш чым 100 гарадах, это толькі тое, што мы ведаем, людзі святкуюць дзень волі, падымаюцца бел-чырвон-белыя сцягі ў знакавых месцах. У Варшаве расквечваецца палац культуры бел-чырвон-белым, у Еўрапарламенце белізны бел-чырвон-белы сцяг, канцэрты, Лявон Вольскі перагукаецца з днём волі, у Вільні шэсце з барабанамі, ну і шмат дзе ад Арменіі і да Сіэтла, практычна на ўсіх кантынентах беларусы падымаюць бел-чырвон-белыя сцягі, адзначаюць дзень волі. Павел, адкажыце, калі ласка, Павел у нас у студыі, адразу пытанне будзе да вас, Водзюх. Калі ласка, адкажыце, вось зараз мы паглядзелі сюжэт аб тым, як Лукашенко паехаў у Паўночную Карэю. Навошта Лукашенко пасунуўся туды? Вашее меркаванне. Давайте спадара Паўла ў студыі, каб мы былі падрыхтаваны. Ну, я думаю, адказ просты. На 6-й год свайго нелегітымнага кіравання па 20-м Лукашенко зразумеў, што адмахівацца ад народа аўтаматам без ражка нашмат горш, чым шаблі, хаця б і тупой. Вось за гэта ён паехаў памяняцца. А спадар Севярынец таксама пытанне? Так, ваше меркаванне, спадар Севярынец, гэта каб адрозніваць, Павел казаць. Спадар Севярынец, як вы меркуеце, навошта зараз Беларусі патрэбна гэтая Паўночная Карэя? Таксама пэўны знак. Лукашенко лічыць, што Паўночная Карэя гэта канчатковы прыпынак для беларусаў. Той рэжым, які ёсць у Паўночнай Карэі, гэта ў пэўным сэнсе узор. У гэтым накірунку рухаецца ўся рэпрэсіўная машына рэжыму, і яму відавочна было прыемна бачыць, як там усё падстрыжана, як там усё з захапленнем вітаецца, якія радасныя там у двукоссі дзеткі, вайскоўцы, простыя грамадзяне за ўсёй гэтай шырмай, за ўсёй гэтай мішурой, галеча і страх. Лукашенку гэта падабаецца, Лукашенко баіцца свайго народа больш, чым Захаду і больш, чым Расіі. І Паўночная Карэя гэта такі сігнал усім беларусам. Глядзіце, сядзіце ціха. Вось у дзень волі прыязджае ў Паўночную Карэю, нічога, не будзе ніякіх паслабленняў. Не гледзячы на тое, што вызваляюць палітвязняў, майце на ўвазе, будзе так, як тут. Але шлях да волі мы ўсё ж такі будзем працягваць. Ну і цікавае параўнанне, і асноўнае святкаванне ў Варшаве адбудзецца сёння. Спадар Баркоўскі. Гэта будзе сёння вот так. Прабачце, да, так будзе сёння. Чаго чакаць? Ну, па-першае, будзе вялікае шэсце з вялікім, самым вялікім у свеце, відаць, беларускім бел-чырвона-белым сцягам. 330 метраў нашай нацыянальнай годнасці. Таму мы пройдземся з ім па вулках Варшавы, стартуем ад пляца Тры крыжы, а 16-й. Таму збірайцеся, не спазняйцеся, і нават калі будзе дожджык, нічога страшнага. Вось, і ідзем з гэтым шэсцем да пляцу Замковага, да самага сэрца Варшавы. Па новаму святу? Так, вось па ўсім гэтым цэнтральным праспекце, і гэта вельмі заўсёды добра відаць, як і палякі, і замежнікі, якія ўвесь час там знаходзяцца, здзіўляюцца: о, беларусы, такое шэсце, такія слоганы за свабоду сваю могуць тут прапанаваць Варшаве. Зразумела, што не дома, але ўсё ж такі гэта знак усяму свету, што беларусы помняць пра свае святы. Яшчэ раз, а 16-й? А 16-й пачатак. Варшаве? Так, на Трох крыжах. А прыблізна 17-й мы ўжо будзем на пляцу Замковым. Там пачнецца святочны мітынг, канцэрт.
і будзе таксама калядны кірмаш. Спадар Северынец, мне падаецца, 6 гадоў вы праводзілі гэты дзень за кратамі, так? Ці я памыляюсь? Святкавалі вы там... Як святкавалі? Внутры сабе. Святкавалі, канешне, своеасабліва. У 2021 годзе на Валадарцы віншавалі з Днём волі начальства на праверцы, такая грабавая цішыня была ў адказ. У 22 годзе там якраз пачалася вайна, і святкаванне было, ну, хутчэй пад знакам Украіны. Мы збіраліся, размаўлялі з тымі хлопцамі, якія супраць вайны і за перамогу Украіны. Тайком, канешне, у калоніі ў Шклове. У 23 годзе мне выпало, што ў гэты дзень стаяў у царкве, ад атрада быў адзін, і побач са мной стаяў цэлы маёр, сачыў, каб я не вывесіў на царкве бел-чырвон-белы сцяг. Ён сам мне пра гэта сказаў. Вось. Ну і ўрэшце рэшт сёлетні дзень волі сустрэў на вуліцы ў Вільні разам з беларусамі Вільні. Вельмі файнае адчуванне. Як быццам вярнуўся ў Менск на лепшай акцыі. Атмасфера была цудоўная. Тая каманда, якая зрабіла 6 і мітынг у Вільні, канешне, малайцы. Пасля 2020 года беларусы вельмі моцна выраслі. Я з задавальненнем просто гляджу на тых людзей, якія арганізуюць сёлета дзень волі па ўсім свеце. Прафесіяналы, людзі натхнёныя, упартыя, гатовыя ісці ў змаганні за Беларусь да канца. Гэта ўражвае. Дарэчы, да святкавання, адчування шмат хто з прэзідэнтаў, кіраўнікоў розных дзяржаў далучыўся да віншавання. Мне падаецца, у беларусаў вось маршы вольныя, вось гэты шлях да волі, адчуванне, што іншыя краіны цябе таксама віншуюць, напрыклад, тая ж вось гэты палац у Варшаве бела-чырвоны. І калі да цябе звяртаюцца прэзідэнты дэмакратычных краін і віншуюць цябе з Днём волі, як беларусы ці беларуску, гэта таксама адчуванне. Да гэтых віншаванняў далучыўся спадар Зеленскі. Вы, спадар Павел, якраз 25 сакавіка былі на форуме «Шлях да волі» ў Кіеве. Мабыць, ёсць нейкія навіны пра змяненне ці, мабыць, нейкія крокі вось новых беларуска-украінскіх дэмакратычных адносінаў? Ну, такія змяненні відавочна адчуваюцца. Па-першае, все пачалося з сустрэчы спадара прэзідэнта Зеленскага са Святланай Ціхановскай, нашай нацыянальнай лідаркай. І гэта быў знак таго, што вецер перамен ужо сапраўды падзьмуў і ў беларускі бок. Украінцы пачалі больш задумвацца стратэгічна, а што будзе ў будучыні, якія стасункі магчымыя. І ім вельмі важна, каб у іх быў прадказальны і добры партнёр з поўначы, бо ўсё ж такі 1000 кіламетраў супольнай мяжы. І таму цяпер яны ўжо разважаюць не проста тактычна, як бы, як кажуць, не злаваць дзеда, да, і не ўцягнуць яго ў вайну. Вось, а ўжо разважаюць пра то, а што будзе заўтра, да? Ці застанецца Беларусь з пагрозай, ці яна можа стаць фактарам рэгіянальнай бяспекі. І вось цяпер думаюць пра фактар бяспекі. Які адказ у іх ёсць? Ці ёсць он увогуле? Адказ ёсць такі, што нам ужо трэба працаваць, і працаваць сур'ёзна. І вось гэты форум, які ўжо праходзіў другі раз у Кіеве, першы раз ён адбываўся 2 гады таму, і больш такі быў мілітарны, бяспекавы. А цяпер мы пашырылі колькасць тэм, абмяркоўвалі і эканоміку, і культуру, і уласную бяспеку, і зразумелі, што без канкрэтных крокаў, без вырашэння канкрэтных пытанняў, без стварэння рабочых фарматаў супольных дзеянняў у нас просто не атрымаецца прасунуцца далей да бяспечнай будучыні. Калі Зеленскі сустрэнецца з Ціхановскай? Я думаю, гэта пытанне тэхнічнае, і мы верым у тое, што гэта адбудзецца неўзабаве. То есть там няма нейкіх такіх пытанняў, што называецца, складанасцяў палітычных, але, ну, зразумела, што у Зеленскага вельмі насычаны графік. Да, і у Святланы Ціхановскай ён таксама не такі просты. Таму сустрэць гэтых двух чалавек не заўсёды лёгкі квест. Будзем чакаць гэта. Дарэчы, у мяне ёсць пытанне, бо я не бачыла, што ў гэтым годзе, напрыклад, там пісала прапаганда пра Дзень волі, але заўсёды яны усе, і Лукашенко асабіста, яны так ставяць
з'явяцца, ну гэтага пужаюцца, ну нібыта гэта нешта вельмі Яны страшнае. пужаюцца, і яны нас пужаюць А яшчэ. Спрабуюць Чаму пужаць. яны не могуць гэта неяк так спусціць, як яны кажуць, ай, гэтыя там, як яны кажуць, змагары. Чаму гэта заўсёды у іх нейкія мурашы, якія выклікаюць, вось людзі зноў выйшлі, людзі зноў памятаюць, яшчэ вось і прэзідэнты дэмакратычных краінаў далучаюцца. Ну, спадар Павел, в принципе, все слушно сказал. Лукашенко боится перед усім свайго народа. А калі народ святкуе сваё нацыянальнае свята і святкуе насуперак, а не дзякуючы уладам, то, канешне, гэта сігнал таго, што мы ўсё помнім, мы гатовы змагацца і далей за сваю свабодную незалежную Беларусь. І тое, што мы гэта паказваем нават з вуліц там Варшавы, Вільні ці Сіэтла, гэта сведчанне таго, што мы гатовы гэта трансляваць усяму свету. І вось гэта іх бянтэжыць і даводзіць да шаленства, што весь свет бачыць, што беларусы маюць іншую вольную павестку, а не толькі той КНДР, якім прапануе Лукашенко. А спадар Свярыніс, насамрэч гэта іх бянтэжыць. Насамрэч яны пужаюцца нашага святкавання 25 сакавіка, і ўсё гэта адбываецца. Ці гэта нешта іншае? Ну, я дакладна не разумею. Лукашенко ведае, што нават армія, нават цэлая там дывізія ягонай асабістай аховы не здольныя будуць спыніць цэлы народ. Лукашенко і ягоныя памагатыя кінулі выклік цэламу народу, больш за тое партызанскаму народу. І яны цудоўна разумеюць, бывае час, калі выхад дзесяткаў і сотен тысяч людзей на вуліцу проста абрушвае рэжым, самим духом натхняется увесь народ, вся нация, и системы карные механизмы перестают працаваць. Колькі б не было жорсткасці в отказ, колькі б не было страху в отказ. Подобным чынам руйнаваліся многія тоталітарныя, аўтарытарныя рэжымы. Просто раз, некалькі дзён волі, некалькі дзён народ удыхае на поўныя грудзі, і все, пачынае сыпацца сістэма, пачынаюць разбягацца, хавацца тыя, хто адказны за злачынныя загады, кідаюць зброю тыя, хто павінны, па ідэі, абараняць рэжым, і гэта все адбываецца проста нечакана, як цуд. Мы нават цягам свайго жыцця назіралі такія прыклады. Падалі дыктатуры, падала імперія зла на нашых вачах, Савецкі Саюз, і яны цудоўна ведаюць, што гэта бывае. Яны цудоўна разумеюць, што запалам вось у такой сітуацыі будуць якраз людзі пад чырвона-белымі сцягамі. І таму яны рэагуюць страшэнна нервова. Менавіта таму яны палохаюць, менавіта таму яны абяцаюць крымінальныя справы ўсім удзельнікам, здавалася б, бяскрыўдных святкаванняў, таму што беларусы рыхтуюцца, беларусы трэніруюцца, калі хочаце. І ўрэшце рэшт в адзін цудоўны дзень выхад беларусаў на плошчу ў Беларусі і далучэнне тых беларусаў, якія за мяжой, все, рэжыму няма. Але ж хочацца, каб яшчэ і адбыўся наступны выхад палітвязняў, таксама, каб у іх хутчэй была магчымасць далучыцца і да святкаванняў, да нашага нармалёвага жыцця, але ж такія навіны пра Сцяпана Латыпава, якія мы атрымалі, што ён зрабіў за гэты час ужо 3 спробы суіцыду ў зняволенні. Спадар Павел, можаце распавесці з свайго досведу, што адбываецца ўнутры беларускіх калоній, чаму, мабыць, зразумець, чаму ён гэта робіць, і гэта зразумела, што гэта сігналы пра дапамогу, і як мы можам яму дапамагчы, як дэмакратычная супольнасць, як прадстаўнікі розных арганізацыяў, медыяў і таксама іншага. У першую чаргу варта звяртаць увагу на такія выпадкі перамоўшчыка з боку Амерыкі, спадара Коула. Наколькі я ведаю, ён ужо ў курсе гэтай сітуацыі. У Вільні я ведаю, што ў бліжэйшыя выходныя адбудзецца акцыя ў падтрымку Сцяпана Латыпава. І я думаю, што шмат дзе ў свеце гэтыя акцыі звернуць увагу людзей, што прымаюць рашэнні. Безумоўна, тых людзей, якія знаходзяцца пад ударам, якія знаходзяцца на мяжы, трэба выцягваць, у першую чаргу трэба патрабаваць ад Лукашэнкі не толькі вызваленне палітвязняў, але і спынення рэпрэсіяў. Лукашенко не хоча з гэтым згаджацца, выкручваецца, таму што яму трэба трымаць узровень страху ў грамадстве. Адначасова Расія супраць вызвалення палітвязняў, але Лукашенко, падобна на тое, прыпёрты да сценкі. Яму таксама вельмі не спадабалася Венесуэла, Куба, Іран, усё, што адбываецца зараз у свеце з
тыранічнымі рэжымамі, і ўсё гэта прымушае яго вельмі моцна нервавацца. Наша задача тут і маліцца, і інфармаваць сусветную супольнасць, і змагацца за тое, каб усе людзі былі вызвалены. Ну, Дякую, мы спадар дапаможам Павел. таксама з нашага боку Ты будзеш маліцца ці інфармаваць? інфармаваць. Абірай. Яшчэ раз, спадар Павел, дзякуй вялікі, спадар Павел, яшчэ раз давайте нагадаем. Я яшчэ толькі нагадаю, што не толькі ў Варшаве гэтае шэсце, па ўсім свеце мы і бачылі 25 сакавіка, яшчэ, я так разумею, пабачым сёння, як гэта прыгожа. Яшчэ раз, куды ў Варшаве прыходзіць, куды ідзем разам, дзе сустракаемся? Так, пачынаецца акцыя А16 у Варшаве на плошчы Трох Крыжоў, побач з касцёлам Вячеслава Варка. І далей са сцягам мы рушым у бок пляца Замковага, і прыблізна ад 17 гадзіне там пачынаецца святочны мітынг, канцэрт і кірмаш беларускіх рамеснікаў. Надвор'е абяцаецца сёння сонечнае. А нават калі не сонечнае, ўсё роўна У любым выпадку. будзем разам. Дзякуй Дзякуй, спадары Паўлы. Мне падабаецца гэта казаць. Вось мы зараз давайте паглядзім, як наш пранкер Андрэй Павук троліць лукашэнкаўскіх памагатых. Ух. Следственный комитет, дежурная часть Курчинский. Здравствуйте, Курчинский. Добрый день. Я по поводу размещенного на сайте Следственного комитета объявления о том, что на День воли будут все вычислены, кто будет участвовать за рубежом. Так что вы хотите, не понимают меня? Так я хочу сказать, что вам. Мы выйдем с щельными родами. До свидания. Да, слушаю вас. Здравствуйте, Международно-правовой отдел. Да. Будете следить за беглыми на Дне воли за рубежом, которые... Кто это? Козлов Сергей Иванович. Не знаю вас. Так и не надо меня знать, я просто за рубежом и хочу прийти на День воли, а увидел на сайте объявление, что будут там следить. Приходите на День воли. Спасибо, я приду. А лучше в Следственный комитет сразу приходите. С явкой с повинной. Я вас слушаю. Значит, у меня претензия по поводу того, что вы запугиваете белорусов, ваш комитет. Ну, откуда я знаю? Я это не публиковал. Обращайтесь в службу, которая это публиковала. У вас к моим сотрудникам есть какие-то претензии? Не, нету. Я просто хотел спросить разрешение. Можно я выйду на День воли за рубежом? Я не знаю. У вас ограничение на выезд стоит? Да я за рубежом нахожусь. Просто не хочу, чтобы меня идентифицировали. Я буду кричать: «Лукашенко, уходи, стоп, таракан». Можно? Нельзя. Почему? Вы от меня что хотите, мужчина? Я хочу, чтобы вы сослались на пункт законодательства, где прописано, что нельзя так делать. А почему вы решили, что я вам должен это делать? Потому что вы социальный инструмент, и мы вам платим налоги. Вы мне платите налоги? Вы же Да. находитесь за рубежом. Вельмі цяжка вести размову со следчымі камітэтамі, ад іх нічога не даб'ешся, таму я прыйшоў сюда, на Лукішскую плошадь у Вельніка, папытаць змагароў, хай ім пажадаюць чого-нибудь хорошага или дрэннага. Следчий комитет, привітання. Чому ви запугивали нас? Ми не боїмося нікого. Хутко вернемся додому і наваляємо вам усім. Живе Беларусь. Мы не боимся, пуганые уже вами. Мы приедем и люлей вам надаем. И будет вам большая опа, такая же, как у вашего хозяина. Но только вы ее на несколько стульев не растянете. Ох, ребята, от того, что вас заставляют насильно делать то, что вы делаете, это понятно. Но зачем вы это делаете со своим желанием и энтузиазмом? Ну, хотя бы делаете это со скорбными лицами и с чувством унылой обреченности. Для того, чтобы, когда придет время и вас будут судить, вы хоть какую-то отмазку имели. А? Бачыў, як там все сур'ёзна. А што ты нам прывез? Так. Гэта Андруш Сольжыц, калі вы яшчэ не падпісаліся на яго у Ютубе, у Інстаграме? Што цікавага адбываецца ў інтэрнэце, так? У беларускім. Так, што ў беларускім сегменце інтэрнэту. І пачнем з пытання рытарычнага. Ці любіце вы падарожнічаць? Спадзяюся, так. Так вось, яшчэ, акрамя чалавека, падарожнічаць, напэўна, любіць і нейрасетка.
у час, калі выехаць з Беларусі на адпачынак даволі складана, візы і гэтак далей, самалёты, то тады не чалавек едзе да адпачынку, а адпачынак едзе да нашага чалавека. Так. І вось штучны інтэлект пафантазаваў трошку на тэму таго, як бы выглядаў наш менскі чыгуначны вакзал, каб не кудысьці ехаць штосьці глядзець, а каб ён знаходзіўся на тэрыторыі іншай краіны і як бы ён нібыта выглядаў. Давайте разам глядзець відэа і глядзець, як змяняецца наша сталіца. Наступный припынок – вокзал. Осторожно, двери зачиняются. Это Чина, Китай. Ага. Вот такая... Индонезия. Да. Индонезия. Эфиопия. Так. А это Кипр не бывал. Япония. Но... Так. Там написано. Италия. Так. Антарктида. Пингвиния. О, слухай. Если бы маленькие пингвинчики. Так. Індыя падабалася больш за ўсё. Некі вайб, движ. Там не было Індыі. Ну, не Індыя, Балі. Балі, гэта ўсё, гэта Індонезія, Індыя. Падабалася. Але, як бачыце, заўсёды ўсе гэтыя, як яны называюцца, вароты, як то? Да, ну, можна Брама Менску, нешта такое. Заўсёды на месцы. Я некалькі дзён таму паглядзеў, колькі зараз каштуе адпачынак на тыдзень. 10, 5 зорак, усё all-inclusive. Я думаю, нават Турцыя, Египет. Па 3000 евро. Но? Па 3. Перабор. Раней, 5 год таму гэта было прыкладна 10... 700. Полторы, на двоих. Добра, тады мы вернемся все-таки до наших пенатаў, памаралі трошки і хопіць, значыць, у Гомелі вырашылі асвяжыць знакамітую скульптуру Машу Мядзведзя, якая да мульціка адно. А там ёсць такі. Яе просто трошки асвяжылі, значыць, там спецыялісты гарсвятла не пашкадавалі розных фарбаў і нават урушылі мішку новую вуду, ён там цяпер з вудай, як у мульціку будзе. Але зараз мы паглядзім на гэтыя твары. Здаецца, пасля рэстаўрацыі у герояў открылось не толькі другое дыханне і свежасць, але і вочы на ўсё, што адбываецца ў нашай краіне. У іх позірк быццам бы ў нікуды. Проста не пакідай сумневу. Яны нешта ведаюць, але сказаць не могуць. Глядзіце. Ось з такім выразам твару цяпер у Гомлі, у парку сядзяць гэтыя скульптуры. Рэчаіснасць, што скажаш? Як мы ўсе. Мы ўсе таксама. Я раніцай, калі... Не, мы не такія, Катя, мы не такія. А зараз мы раскажам ужо табе і нашым гледачам пра унікальнага тэатральнага дзеяча. Гэта былы палітвязень, актор Андрусь Прага, вядомы тым, што нават падчас зняволення паставіў спектакль у турэмнай камеры. Глядзім сюжэт. Это история о королевстве, в котором все люди так счастливы вместе. Былы палітвязень і акцёр Андрусь Прага падчас свайго зняволення ў 23-м годзе наўпрост у камеры на Валадарцы ў Менску паставіў спектакль пра людзей, якіх сустрэў за кратамі. Некалькі тыдняў сачыняў п'есу, маляваў лялек, збіраў дэкарацыі з пачак ад пральнага парашку і металічных скрэпак, рыхтаваў афішу і аднойчы вечарам сыграў лялькавае прадстаўленне для сакамернікаў. Сёлета 21 сакавіка Андрусь упершыню паказвае гэты спектакль, які назваў «Казкі з замку» у Вільні. Арганізаваць прагляд вырашылі ў турэмнай камеры музея акупацыі барацьбы за свабоду, а менавіта ў былым будынку КДБ, у падвале якога захавалася турэмная зона з камерамі, дзе ў савецкія часы утрымлівалі палітвязняў. В спектакле будет очень много вещей, начиная от того, что вот вся одежда, которая на мне, шапка, вот кофта, брюки, обувь, в этом меня задерживали, я был на Окрестина, и на Володарке это все было со мной. В спектакле будут рисунки, кукольный спектакль практически полностью я вынес, рисунки, декорации, будут звуки Володарки настоящие, то есть сигнализация Володарки. Прозвучит запись моего задержания, она настоящая. Кирпичики из стен Володарской тюрьмы будут, открытки, письма, очень много. Белчерона, белый флажок, стяжок. Декорации, они нарисованы на картонных коробках из-под стирального порошка. То есть Володарка, с одной стороны, она нарисована прям Володарка, а с другой стороны там реклама стирального порошка, например, порошок Мара. То есть Володарка – это Мара, чья-то мечта Володарка. Вот. Ну и что-то рисовалось на
тетрадных листах, куколки, какие-то вещи брались, ну, то есть из чего, что можно было обнаружить. На гэтым тыдні акурат 25 сакавіка споўнілася роўна 5 гадоў, як затрымалі журналіста Анджэя Пачобута. Ён застаецца за кратамі, нягледзячы на шматлікія намаганні з розных бакоў, каб яго вызваліць. І зараз з намі на жывой сувязі калега Анджэя, журналіст газеты «Жэч Пасполіта» Руслан Шошын. Руслан, прывітанне. Руслан. Вітаю вас. Чуеце вы нас? Бачыце, чуеце? Добра. Як бы вы сёння пісалі сітуацыю вакол справы пасля 5 год зняволення Анджэя? Што зараз адбываецца? Ну, справа тупіковая, на маю думку, таму што менавіта 5 год гэта ўжо вельмі шмат. Спробы былі розныя, дыпламатычныя, палітычныя, вызвалення Анджэя. Нават варта прыгадаць, як у 2021 годзе ў справу ангажаваўся прэзідэнт Казахстану, тагачасны Нурсултан Назарбаев па просьбе былога прэзідэнта Польшы Александра Кваснеўскага. Ну, але тады, на жаль, Анджэй прыняў рашэнне застацца у Беларусі, застацца ў турме. Ну і гэта, канешне, была адзіная магчымасць для Анджэя, як на сёння вызваліцца з беларускай турмы. На жаль, другого такого шансу ўжо не было, і, на жаль, магчымасці такой не было. Дагэтуль былі толькі несканчоныя пробы рознымі метадамі, рознымі шляхамі вызвалення Анджэя. З маёй інфармацыі вынікае, што нават спрабавалі ангажаваць Ватыкан у гэту справу, але, як мы бачылі, Лукашенко стварыў праблему каталіцкаму касцёлу уласную ў Беларусі, і Ватыкану прыйшлося выцягваць сваіх людзей з Беларусі. Таму сёння выглядае на тое, што Анджэй Пачобут стаў такім закладнікам рэжыму Лукашэнкі ў рэлацыях, у адносінах з Варшавай, з Польшчай. І Лукашенко ставіць канкрэтныя умовы палітычныя, вяртанне палітычнага дыялогу, вяртанне размоваў дыпламатычных на ўзроўні, і, канешне, чакаюць, што будзе рэсет, так як было да 2020 года, калі вы памятаеце, то у 17-18 былі вялізныя пробы польскага боку, ну, скажем так, змяніць стасункі з Лукашэнкам, былі планы нават экспарту туды нафтапрадуктаў, ну, розныя былі праекты. Так, дзякуй вялікі. Мы таксама маем інфармацыю пра стан Анджэя ад віцэ-старшыні Саюза палякаў на Беларусі Марка Занеўскага, блізкага да Пачобутаў. Давайте паглядзім гэты запіс. З тых інфармацый, што мы маем акурат перад гадавінай, вось 25 марта, перад гадавінай яго затрымання, у яго кончыўся тэрмін ПКТ. І як бы мы лічым, што на даны момант ён знаходзіцца ў ШІЗО, бо вядома, што яго далей хочуць размясціць на калейны этап у ПКТ, на калейных паўроку, і для таго, каб гэта зрабіць, то на пачатку чалавека адпраўляюць у ШІЗО. Вельмі спарадычна якісь магчымасці высылання бандэролей былі, але не ведаю, на мой погляд, дзесьці ў 80% ён заўсёды яго пазбаўлялі магчымасцяў высылання пачак, як медыцынскіх, так і такіх харчовых, дужых. Ну, таксама, як і яго не было ніводнага спаткання з сям'ёй у перыяд, як ён знаходзіцца ў Новаполацку. Астатняе спатканне было, это пасля суда, як ён уже перед этапам у калонію. Анджэй быў понад 90 кілаграмаў перад адсідкай сваёй. Наколькі я ведаю, канешне, з таго, што цяпер ведаю, то ён важыць каля 70 кілаграмаў. Гэта значыць, што страціў каля 20 кілаграмаў вагі сваёй. Што вельмі многа, канешне. Чалавек не можа, напрыклад, ёсць хлеб, бо гэта вызывае якіясьці праблемы, але з другой стараны больш няма нічога, што можна з'есці, і штосьці есць трэба, каб хоць якіясьці калорыі арганізм атрымоўваў. Поэтому гэта ўсё вельмі так складана, і як Анджэй выходзіць з гэтай сітуацыі, цяжка сказаць. Анджэй мой сябар, і
як бы для мяне рэакцыя была бы дастатковая, каб Анджэй быў на свабодзе. Як Анджэя няма побач з намі, гэта значыць, што штосьці можна было бы зрабіць больш. Дарэчы, да таго, што можна зрабіць больш. Вось яшчэ раз пра 2023 год, калі быў вялікі абмен расійскіх вязняў на тых, каго затрымалі ў Польшчы з расійскімі пашпартамі. Напрыклад, гэта тычыцца Паўла Рубцова, Паўла Гансалеса. А зараз, наколькі мы ведаем, затрыманыя людзі, меркаваныя шпіёны з Беларусі і Расіі. І ці можа гэты момант можа нам нечым дапамочь, каб Анджэй Пачобут быў на волі, каб гэты абмен адбыўся, напрыклад? Я думаю, что Лукашенко ставит значно больше серьезные меты. Как и он хотел вызволить людей, хапило б ему своих людей тут, польских турмов, ему хапило вызволить так само поляков, которые находятся сегодня в турме. Нагадываю, что кроме Пачобута за кратами хотя бы находится польский законник Кармелит, якого зловили и обвинуватели у нібито шпионажи. Тому я думаю, Лукашенко тут ставить мету змусить Польшу до дыялогу, змусіць Польшу да таго, каб Польша прызнала сваю памылку ў падтрымцы дэмакратычных сілаў. Магчыма, ідуць нейкія таксама сігналы, якія датычаць падтрымкі пэўных сілаў дэмакратычных у Польшчы. І думаю, што тут канкрэтныя ёсць чаканні рэжыму ў Менску. Ён не думаю, што вельмі трошчыцца пра лёс сваіх шпіёнаў ці дыверсантаў. Гэта не тая краіна. І менавіта, канешне, тут, вось, аб чым вы пытаеце, гэта канешне, добра, што Польшча прабуе весці перамовы и на тему Пачобута з Лукашенком, праз некаторых людей, я ведаю, што ёсць людзі, якія пасярэднічаюць у гэтым працэсе, але ўсё ж таки, на маю думку, памылкай з'яўляецца тое, што пакуль, прынамсі, вось па тагачасных вызваленнях з Беларусі вынікае, што не зусім выкарысталі вось гэты трэк амерыканскі. І на маю думку, гэта вялікая памылка, што Лукашенку дазволілі вельмі лёгка справу Пачобута спіхнуць на бочныя торы і сказали, ну окей, калі Пачобута не вызваляюць, то хаця б вось там 300 ці 200 чалавек іншых вызвалілі. Но гэта не павінна быць так. На дыялогу Лукашенку значна больш залежыць, чым амерыканцам. І тут нейкая была, на маю думку, не зусім спраўная камунікацыя паміж польскім бокам і амерыканскім бокам у дачыненні да гэтага працэсу вызвалення. Трэба было ставіць пытанне рабром, што альбо Пачобут будзе на гэтых спісах, альбо не будзе гэтых ділаў. Так? І тут я не магу зразумець, чаму Лукашенку дазволілі так проста скінуць гэту справу на іншыя, тут гэта, маўляў, нашая справа з палякамі, гэта не справа вызвалення. Гэта якраз такі справа вызвалення, таму што Пачобут палітвязень, ён грамадзянін Беларусі, ён таксама знаходзіцца ў тэме беларускага руху незалежнага вельмі даўно. І таму тут вельмі дзіўна. Гэта асабіста мяне здзіўляе, што гэта усе разглядаюць у кантэксце польска-беларускіх дачыненняў, а не ў кантэксце вось гэтых пакетаў вызвалення, якія мы назіралі. Тут трэба, прынамсі, я спадзяюся, што падчас наступных такіх сустрэчаў амерыканскага боку, мы, як тут з боку польскага боку, таксама, я думаю, павінны ўключыцца і націскаць на амерыканцаў, прасіць уносіць нашыя прапановы, каб гэта пытанне было пастаўлена адназначна перад Лукашенко. А вось, дарэчы, што датычыцца амерыканскага трэку, спецпасланнік Трампа па справах у Беларусі Джон Коул кажа, што спадзяецца на вызваленне ўсіх палітвязняў да канца гэтага года. Верым? Ну, конечно, верим. Нам застаецца верыць. Калі не будзе веры, то і не будзе сэнсу быту. Таму тут трэба верыць, што амерыканцы націснуць на Лукашенку. І Анджэй Пачобут і іншыя палітвязні, калі не памыляюся, больш за 800 чалавек, будуць на свабодзе. І тут усё залежыць, канешне, ад геапалітычнай дынамікі, ад таго, як будзе развівацца сітуацыя на Блізкім Усходзе, як будзе развівацца вайна з Іранам. Таму што гэта звяртае ўвагу амерыканцаў вельмі
вельмі моцна, вельмі канцэнтруе ўвагу Дональда Трампа на гэтых пытаннях. Але калі сітуацыя стабілізуецца і калі хочацца верыць, што сітуацыя на Блізкім Усходзе стабілізуецца, тады ёсць шанец, што рэальна гэта тэма амерыканска-беларуская дойдзе да нейкага выніку пазітыўнага. Хацелася б, канешне, у гэта верыць. Але бачу я, канешне, як Лукашенко прабуе прымушаць Літву да кантактаў палітычных, да вяртання да кантактаў палітычных. Тут праглядаецца ўжо зусім такі і з аднаго боку эканамічная і прагматычная мэта, але і такая тыпова прапагандысцкая спроба прынізіць краіны суседнія, што, маўляў, вось вы падтрымлівалі столькі год беларускую апазіцыю, падтрымлівалі беларускіх дэмакратычных лідараў, але у канцы канцоў размаўляеце са мной, вяртаецеся да адносінаў са мной. Гэта, канешне, было б у нейкім сэнсе прыніжальна. Таму я не думаю, што пагодзіцца на гэта Літва ці пагодзіцца на гэта Варшава, але пазітыўныя крокі Варшава рабіла, і таксама варта нам заўважыць, што у дачыненні да Лукашэнку зроблена шмат крокаў. Гэта і адчыненне мяжы памежных пераходаў, у тым гандлёвага, але таксама і варта заўважыць, вось пераезд Святланы Ціханаўскай у Варшаву таксама адбыўся без нейкіх пампатычных, скажем, сустрэчаў, канферэнцый з прасовых супольных з прэм'ерам Дональдам Тускам. А гэта ўсё магло б быць, і гэта ў чарговы раз яшчэ больш паменшыла легітымнасць Лукашэнкі і звонку, і ўнутры. Але гэтага Варшава не рабіла і не робіць, прынамсі. Гэта для мяне адназначна такія пазітыўныя сігналы добрай волі ў дачыненні да Лукашэнкі, якія ён не заўважае, альбо ягонае атачэнне не хочуць гэта бачыць. Руслан, яшчэ адно, верым ці не. Лукашенко ўвесь час нагадвае, што Анджэй Пачобут сам адмаўляецца выходзіць. Верым ці не? Не, гэта, канешне, гэта неправда, таму што прыгадаем, што Анжэліка Борыс, кіраўнічка Саюзу палякаў, якая таксама адсядзела год у турме, яе дапусціў Лукашенко да Пачобуту, і яна распавядала ў 24-м годзе пасля першага свайго візіту ў турму ў Новаполацк, што Анджэй Пачобут нават пагадзіўся выехаць з Беларусі, калі яго вызваляць. Пазней сустракалася, калі не памыляюся, восенню мінулага году, другі раз з Анджэем Пачобутам. Там пра выезд нічога яны не размаўлялі з той інфармацыяй, якая ў мяне ёсць. І там была размова іншая пра вызваленне Анджэя. І я не чуў, што такога, што ён не хоча выязджаць. Прынамсі, няма ў мяне падставаў не верыць Анжэліцы Борыс у гэтым. Але бачым, што гэта ж не асноўная перашкода ў вызваленні людзей. Ён жа дазволіў цяпер 230 чалавек засталіся ў Беларусі, шмат хто застаўся. На шчасце, таксама Мікола Статкевіч застаецца ў Беларусі, і, канешне, гэта вялікая справа, што яму ўсё ж такі дазволілі быць на сваёй зямлі. Таму тут, я думаю, Лукашенко гэта падманвае, сам, канешне, не ведаю каго, ці сам сябе падманвае, бо ён добра ведае, што вызваленне залежыць толькі ад яго. Справа вызвалення Пачобута ўжо некалькі раз была ў яго на стале, і ўжо некалькі разоў гэта справа была вельмі блізка і разглядалася ім асабіста. Дзякуй, Руслан. Дзякуй, Руслан. З намі на жывой сувязі быў наш калега Анджэя Пачобута, журналіст газеты «Жэч Пасполіта» Руслан Шошын. Ну, а мы ідзем далей, і пра выпрабаванні. Нешта сёння ўсё пра выпрабаванні, якія лягчэй пераносіць, калі з табой побач годнае падтрымання. Але я кажу пра тое, што было з дзеячамі і дзеячкамі БНР, і пра тое, што расказвае, распавядае нам Кацярына Ваданосава і Касай Камень. І пра цябе, Дзяніска, і пра цябе. Жанчыны БНР – гэта не толькі жонкі ўрадоўцаў, якія з імі рэгулярна сварыліся, не толькі дзяўчаты з горадні, якія вышылі сваімі рукамі і задарылі ваярам слуцкага збройнага чыну прыгожы сцяг з пагоняй. Не, Палута Бадунова, першая міністарка БНР, фурыя, валькірыя. Яна ламала стэрэатыпы пра ролю жанчыны ў палітыцы і грамадскім жыцці. Рэвалюцыянерка па метадах, сацыялістка па поглядах, пры гэтым педагог, настаўніца. Яна вернецца ў БССР, наіўная. Яе расстраляюць у 38-м годзе.
Бодунова была закаханая ў Тамаша Грыба, яшчэ аднаго міністра, але ён абраў маладую німфу Паўліну Мядзёлку. Таксама дзеячку БНР, фэм-фаталь беларускага руху. Яе мы ведаем як музу Янкі Купалы. Яна, дарэчы, усіх перажыла. І сяброў, і ворагаў, і сваіх каханкаў. Памерла ў 1974 годзе і нават пакінула ўспаміны сцежкамі жыцця. Да генерацыі БНР адносіцца і Вера Маслоўская. Яна паходзіла з Беласточны, як і Язэп Варонка. Адно, што той паехаў у Штаты, а Вера засталася партызаніць супраць Польшчы, бо так казаў прэм'еру раду БНР Коўні Ластоўскі. Толькі што Ластоўскі у Літве, а Маслоўская атрымала ў плечы 6 год турмы. І гэта вельмі лайтова, бо жанчына. Іншыя удзельнікі працэсу беларускіх партызанаў плацілі за барацьбу жыццём. Сімвалічна, што перад смерцю ў Празе ў 43-м годзе Васіль Захарка, прэзідэнт БНР у замежжы, апошні з магікан, перадаў архіў БНР жанчыне, Ларысе Геніюш. Той самы архіў, за які яе выкралі ў СССР і далі 25 год гулагу. БНР пачыналі мужчыны, а вось неслі гэты крыж часта акурат жанчын. А у нас у студии... Прабач, у нас у студии Інтрыга, Віктор я хочу гэта, не Давайте, паказвайце давай, пакуль. добра. Гаспадар Северынец нам сказаў, што ёсць розныя шляхі да вольнай Беларусі, хадзіце на маршы, але ж ёсць варыянт і маліцца. І я вельмі шчыра, я не чакала, што гэта будзе, і падвадзі, працуй. Хто гэта будзе ў нашай У нас у студыі? студыі Віктор Шукіловіч. Гэта азначае, што будзем зараз глядзець і слухаць рачанец. Але пакажыце Віктора! Анёл! На яго, наш ранішні. І анёл, але і птушка, якая прыляцела з цёплых краёў. Вітанне ўсім нашым мілым, наймілейшым гледачам. Спадзяюся, вы ўсе жаўрукі. Ужо ўсе даўно папрачыналіся, паўставалі, вочы расплюшчылі, і цяпер нас глядзіце, ды атрымліваеце асалоду ад нашага шчабятання ды сакатання у раніцу з Белсатам. Ну і я, Віктор Шукіловіч, усё ж важная птушка, правяду вам сёння рубрыку «Рачанец». А пра птушак я загаварыў зусім нездарма, бо вясну мы зазвалі, загукалі, і цяпер ажно да дабравешчання, а гэта 7 красавіка ў юліянскім календары, мы адмысловую увагу ўдзяляем птушкам, якія вяртаюцца з выраю на радзіму. Но яшчэ варта зазначыць, што на дабравешчанне з'явіўся ж і анёл Габрыель, вось якога я ў некаторай ступені сёння і увасабляю. І ён абвесціў пра тое, што Дзева Марыя народзіць збаўцу света. А птушкі ў беларускай традыцыйнай культуры гэта істоты, якія на сваіх крылах прыносяць вясну да ўдачу. Таму, хто ў гэты час пабачыць у небе птушыны вырай, чараду, таму абавязкова будзе шчасце. А як даводзіць беларускі фальклор, то нашыя вераб'і гэта вядомыя півавары і могуць пачаставаць нас смачным свежым півам. А ў печы жар-жар, на прыпечку дзіва, наварыў верабей пшанічнага піва, а для дарагіх гасцей мурашку зарэзаў, катку мяса насаліў, 6 кілбас навесіў. Ляціць доўгі журавель, за ім чапля і хрушчэль, і пані стракатка, яна яму матка, і пані чачотка, яна яму цётка. Сіняя сінічка, родная сястрычка, прыляцелі совы, селі на застоллі, прыляцелі каўкі, паселі на лаўкі, а варона хлябок кроіць, а муха місачкі строіць, камар піва носіць, піва есці просіць. Ну, дык сапраўды, як кажуць, салаўя аднымі баснямі не кормяць, а салавей дакладна быў на бяседзе у нашага вераб'я. Часам і людзей мы называем птушкамі. Згадаем, напрыклад, такое вольная птушка. Гэтак мы кажам пра чалавека, які жыве незалежна, свабодна. Птушка высокага палёту. Гэта пра чалавека, які займае высокае становішча ў грамадстве. Ранняя птушка пра таго, хто рана ўстае, з'яўляецца рана дзе-небудзь. А стрэляная птушка, пух, пра бывалага, дасведчанага, вопытнага ў якой-небудзь справе чалавека. Затрапятала сэрца, як птушка. Гэтак мы кажам пра стан вялікай усхваляванасці. А ранняя птушка зубкі цярэбіць, а позняя вочкі трэ. Гэтак жартуюць пра гультая, які позна спаў, ды снеданне праспаў. Слова, як птушка, выпусціў, не вернеш,
кажуць пра няўлоўнасць, незваротнасць выказанай думкі. Душка не птушка, мякінаю не адбудзеш, жартуюць пры стале, дамагаючыся належнага пачастунку. А жыць як птушка на моры – гэта тое самае, што і жыць як Адам у раі, шчасліва, бесклапотна, у дастатку. Пра радасную гамонку дарагіх людзей, дзяцей, блізкіх кажуць, шчабечуць, як птушкі вясною. А людское маўленне, дарэчы, вельмі часта можа нагадваць птушыную мову. Вы не заўважалі? А вось паглядзіце. І людзі, і птушкі могуць сакатаць, цвіркаць, трашчаць, траскатаць, вухкаць, ёхкаць, гергетаць, цёхкаць, кракаць, крумкаць, курлыкаць, канькаць ды каўкаць, тарачыць, свіргатаць, квактаць і квірчаць, буркаваць і варкатаць, дзеленькаць, дзелень-дзелень і ціўкаць, шыпець і сычэць і яшчэ шмат чаго яшчэ. Спадарства, слухайма птушак, гэта расслабляе і рэлаксуе. Добра, радасці і прыемных птушыных трэляў у вашае жыццё. Это як пра маю жонку Кацярыну. Дзінь-дзелінькаць, з раніцы тракатаць, ракатаць, брыцкаваць, і ўсе астатнія словы. А яшчэ белая ворона. Лебядзіная песня. Лебядзіная песня. Увогуле дзяцел на кагосьці. І певень в... Дуб, ладно, гэта не пра гэтае шоу. Спадарства, калі шчыра, так не кажуць, канешне, у жывым эфіры, але лепей за гэта, за Віктора Шукіловіча вы сёння ўжо нічога не пабачыце. Таму, калі ласка, зараз у каментарах адпадабайкайце яго. Вашыя апладысменты, як кажуць, бо гэта артыст. Ну, артыст! Я мушу ляцець! Ляціце, шаноўны, прылятайце яшчэ, прылятайце яшчэ. Ну, а мы зараз паглядзім, якія дзівосы адбываюцца ў свеце. Бывай зіма. У польскім Сопаце правялі старажытны абрад, падчас якога спалілі мажану, саламянае пудзіла жанчыны, што сімвалізуе зіму і смерць, вобраз старажытнай славянскай багіні. Мажана – гэта сімвал зімы і ўсяго, што з ёй звязана. Голаду, дрэннага надвор'я, хваробаў. Так тут традыцыйна развіталіся з холадам і гукалі вясну. Гэты звычай сыходзіць у глыбокую старажытнасць. Калісьці людзі верылі, разам з агнём знікаюць маразы, хваробы і ўсё дрэннае, што прынесла зіма. Свята супадае з вясновым раўнадзенствам, момантам, калі прырода канчаткова пераходзіць да новага сезону. Насамрэч, я развітваюся з зімой з вялікай удзячнасцю, бо яна была прыгожая. Такой мы не бачылі ўжо шмат гадоў. Але паколькі пад канец яна ўжо стамляла, мы з удзячнасцю адпускаем яе. А вясна – гэта час новага адраджэння, новых ідэяў, новага энтузіязму, здароўя. І няхай усё гэта будзе дадзена людзям ва ўсім свеце. У Парыжа ў Гранд-Пале прадставілі маштабную рэтраспектыву Анры Матыса, аднаго з самых важных мастакоў 20-го стагоддзя. Выстава аб'ядала больш за 300 твораў, ад калажаў і малюнкаў да вітражоў і кніжнай графікі. Гэта позняя перыяд творчасці, калі мастак ужо цяжка хворы і часта прыкуты да ложка, фактычна пераасэнсаваў сваё мастацтва. Матыс адмовіўся ад класічнага жывапісу і пачаў працаваць з нажніцамі, выцінаў формы з паперы, пафарбаваны гуашу. Варта памятаць, што Матысу было ўжо за 70. Ён часта быў прыкуты да ложка. І таму, напрыклад, калажы дазвалялі яму працаваць лёгка. Ён атачаў сябе гэтымі працамі ў сваёй майстэрні. Ён казаў пра сад, які нібыта яго атачае, надае форму ягонаму мастацтву. Гэта дазваляла яму уяўляць, рухацца ў думках, як ён сам гэта называў, блукаць. Так з'явіліся знакавыя працы мастака, блакітная аголіная, слімак, сноп, а таксама вітражныя кампазіцыі серыі, натхнёныя святлом і колерам. Выстава будзе адкрытая да 26 ліпеня.
У Кітаі гісторыя з сапраўдным хэпі-эндам. 7 сабак на чале з коргі аб'ядналіся дзеля супольнай доўгай вандроўкі дадому. За 2 дні яны прайшлі каля 17 кіламетраў і знайшлі дарогу назад. Гаспадары прызнаюцца, ім сапраўды пашанцавала, што ўсё скончылася менавіта так. Паводле адной з версій, жывёліну маглі выкрасці дзеля продажу ў рэстараны. Згодна з іншай, сабакі самі ўцяклі, пайшоўшы за самкай-аўчаркай. У інтэрнэце гісторыя ўжо зрабілася віруснай. Відэа з шчанячым патрулём набрала больш за 200 мільёнаў праглядаў. Дарэчы, у Кітаі крадзеж сабак лічыцца злачынствам, але на нацыянальным узроўні забароны на ўжыванне сабачага мяса пакуль няма. Яна дзее толькі ў асобных гарадах. А зараз читаем ваши комментарии разом с Андреем. Читай. Виктор Шакилович суперзорка. Виктор Шакилович самый лепший. Виктор Шакилович наш краш. Наш краш. Начали его крылышки. Ага. Виктор Шакилович прилетел, и ему прилетело. Так, все в захоплении. Все... Які ти лінгвіст. Одно просто «уи» и все в нашем чате. Ну и за театр так само пишут наши глядачи. И пишут, что «усё жыццё театр, тому я устаю только после 3-го звонка». Гэта смешно. Гэта смешно. Гэта добрый жарт. У адрозненні ад таго, які... Яшчэ ёсць адзін. У мяне з тэатрам адносіны даволі складаныя, таму што ў школьныя часы туды даводзілася хадзіць пад прымусам. Мне таксама. Таму цяпер пастанова мусіць быць сапраўды мяне зацікавіць, каб хацелася пайсці. Ну то слухай, дарэчы, насамрэч пад прымусам увесь час нас зводзіць. І на тое, што нам ніколі не падабалася. Там нешта нас на сцэне адбываецца, а ты сядзіш, глядзіш гэта і не разумееш увогуле, што гэта. А калі мы пойдзем ужо... А пасля вы больш не спрабавалі? У дарослых спрабуеце? Калі дарослы я ўжо стаў, я хадзіў, перш за ўсё, у Купалаўскі. Не, піўная, Купалаўскі, піўная. Так, а вось нас под прымусам в школе, памятаю, як зараз вадзілі, мы так не хацелі крепка. А это была Паўлінка. Ну хай пад такім прымусам не прыводзіць. І што ты помніш? Памятаю все. Але я дагэтуль чытаў, ясна, в школе быў. А, ну да, але пад прымусам усіх кажуць. От такі страшны прымус, такі страшны быў час. Маленькі мук, я памятаю нешта яшчэ, маленькі мук, мы чаму-то... Это цюз. Цюзам пыталі дзяцей, катавалі. Лялечны. Так, давайте далей, а то у меня адразу таксама падышло ўжо. Падобна, што калі Шекспір пісаў, што ўвесь свет тэатр, ён яшчэ нічога не ведаў аб цырку. Не Шекспір гэта пісаў, а Павільён не Петроній. Прабачце, гэта пісаў Петроній. Цирк я Тотус мундус экзерцит хитстрионом. Ну, не будем тут уже скаблезничать, як там Витя казал, по-всякому. Не цілкайце мне тут, не цірюкайце. Дякуй вам вялікі, што пішце каментары, а мы вам прынеслі анонс. А вось такі анонс. Яна ніколі не планавала становіцца палітыкам. Яна просто хотела, не ведаю, вызваліць мужа, але Беларусь убачыла ў ёй нешта больше, і мільёны людзей пайшлі за ёй. Сёння у 2025 на нашым канале дакументальны фільм «Выпадковы прэзідэнт». А пакуль трэйлер. Я б назвала яго «Выпадковая прэзідэнтка». Мяне не цікавіла палітыка. Я марыла быць добрай маці і выдатнай жонкай. Але цяпер я ўзначальваю рэвалюцыю супраць апошняга дыктатара Еўропы. Гісторыя Святланы Ціханаўскай, нашай нацыянальнай лідаркі, якая кінула выклік дыктатуры. Я веру ў свой народ, у народ Беларусі. Куда я вязалась? Это не по моим силам. Побудь еще 2 минуты со мной, поддержи меня морально. Калі ты датрымалася да гэтага этапа цяпер, то ты датрымаешся да канца. Камера сочыць за Ціханаўскай, ейнымі паездкамі, сустрэчамі, за тым, чым жыве Святлана цяпер. Я не пойду сейчас никуда, у меня нет ответов ни на один вопрос, ребята. Рэдкія ды малавядомыя кадры з Ціханаўскай, што паказваюць яе з іншага, непалітычнага, чалавечага боку. Все там все хорошо, Тихановская, бери ответственность и вперед. А что вокруг? Я предлагаю, можно... Прабач, Марцін, я не хачу, каб усё ў гэтым пакоі было ў тваім фільме.
Давно выцвели белые флаги, на веревке пошли паруса, превращая в грязь остатки влаги. Нам так стыдно друг другу в глаза. Не потрібна нам правда і помста. Ми жадаєм повітря ковтати через безліч, але нам не просто. Неможливо сьогодні сказати декілька слів, про любовь, несколько слов, несколько слов, несколько слов, несколько слов про любовь, несколько слов, несколько слов. Небосхил нависає студеный, в шером склепе душа не пящая. Нам надежней за хлеб наш найденный, хоть бы несколько слов про яе, несколько слов про любовь, несколько слов, несколько слов, декілька слів, декілька слов про любов, несколько слов, несколько слов. Раніца з белсатым у эфіры у студыі Дзяніс Дудзінскі і Кацярына Раецкая. Сёння ўспамінаем Дзень волі, як святкавалі, яшчэ працягваем святкаваць. Сёння чакаецца вялікае шэсце у Варшаве. І трошачкі святкуем Дзень тэатру, што вы учора. Далей у праграме чакаюцца госці, проста з тэатральных падмосткаў. А пакуль пра навіну, што прыйшла з Беларусі, закрываецца спартова-забаўляльны комплекс Лагойскі. Падзея знакавая, бо гэта быў першы беларускі, так бы мовіць, лыжны курорт. І вось праз 20 з невялікім гадоў такі фінал. Глядзім сюжэт. Напішыце, што вы думаеце пра гэта. Былі вы ў Лагойску, ці каталіся вы? Я была, мне не спадабаліся вашы гэтай забавы. Давайте сюжэт паглядзім. Это место называли белорусской Швейцарией. Сюда ехали за драйвом, ночными катаниями и атмосферой европейского отпочинку. Але праз 22 гады популярный горнолыжный комплекс Лагойск ставить кропку сваёй гісторыі. 31 сакавіка стане апошнім днём яго працы. Навіна пра закрыццё курорту агаломшыла прыхільнікаў актыўнага адпачынку. На красавік забранаваць нумар у гатэльным комплексе ўжо немагчыма, а каманда цэнтру развіталася з кліентамі на афіцыйным сайце і ў сацыяльных сетках. Пры гэтым афіцыйныя акаунты комплексу унікаюць падрабязнасцяў, пакідаючы турыстаў у здагадках. Аднак за шырму прыгожых краявідаў хаваецца жорсткая эканамічная рэчаіснасць. Як стала вядома, прычына закрыцця курорту ў глыбокім фінансавым піке. Гісторыя Лагойска звязана з імём Юрыя Чыжа і яго кампаніі «Трайпал». Курорт, які адкрыўся ў 2004 годзе, быў сімвалам магутнасці бізнесоўца, якога некалі называлі галоўным алігархам краіны. Але пасля таго, як Чыж страціў прыхільнасць Лукашэнкі і прайшоў праз зняволенне, яго бізнес-імперыя пачала распадацца на кавалкі. Спробы выратаваць аб'ект рабіліся даўно. Яшчэ ў 2023 годзе Лагойск спрабавалі прадаць праз аўкцыён. Тады за яго прасілі мільёны, але пакупнікоў не знайшлося. Цяпер сітуацыя дасягнула крытычнай кропкі. Намеснік старшыні Лагойскага райвыканкаму Александр Бойка праліў святло на лёс комплексу. Паводле чыноўніка, уладальнікі больш не могуць утрымліваць
даследаваць аб'ект. Бойка заявіў, што продаж будзе адбывацца праз сістэму прымусовага выканання, каб пакрыць фінансавыя абавязанні кампаніі. Фактычна, Лагойск ідзе пад малаток за даўгі. Будучыня комплексу цяпер у тумане. Ці знойдзецца новы інвестар, гатовы ўкласці грошы ў рэнавацыю і развіццё аднаго з найстарэйшых гарналыжных курортаў краіны, пакажа час. Пакуль дакладна вядома адно: 31 сакавіка на лагойскіх схілах выключаць пад'ёмнікі, магчыма, назаўжды. Усё лагічна. Вясна пачалася, снегу не трэба, Лагойск, ну, выбачай. Дзякуй вялікі, што ты быў. А зараз ідзем да цікавых, прыгожых, прыемных навінаў і апавяданняў сялечскага жыцця музычнага. Вітаем нашага госця, чалавека вось з сферы шоу-бізнеса, музыку, прадзюсера Алексея Ажугіна. Вітаем. Вось усе гэтыя словы мы ведаем. Вітаем. Прыемна бачыць. Адразу я бачу гітару. Яна дзесьці там. Гледачы пакуль не бачаць. Так, выпадкова. Слухай, у графіці ты правёў амаль клуб. Так, клуб графіці. Гэта культавы мінскі клуб, і ты там правёў амаль 10 гадоў. Ну, троху больш. Так, ну, афіцыйна на пасадзе дырэктара быў 10 гадоў. Ось, а калі ты туды прыйшоў першы раз, ці ведаў ты, што гэта ўсё так зацягнецца? Не, я прыйшоў дапамагчы. Ага. Неяк так вось. А з гэтага заўсёды ўсё пачынаецца. Ну, там лепшыя людзі знікалі, ў прынцыпе, гэта вядома. Але ж, ну, гэта такая легенда клуб. Калі, мабыць, нехта вельмі малады і не памятае гэтага, вось у маім такім дзяцінстве і падлеткавасці і усе казалі пра тое, што вось мы станем сталейшымі, пойдзем у графіці, і ўсе альтэрнатыўныя канцэрты, як гэта джэмы, канцэрты музыкаў, якія, ну, не заўсёды былі дасяжныя на вялікіх пляцоўках, канцэрты. Гэта ўсё было ў графіці. Можа, ёсць што распавесці, якія легендарные истории. Сярод музыкаў, ну, лічылася такое, калі ў графіці не граў, то, ну... Не музыка. Так. І нават гэта Владимир Пугач так і сказаў, што гралі там у палацу спорту, там. І яны такі тэхрайдер прыслалі нам тэхнічны, што калі б мы гэта ўсё паставілі, ну, графіці закрылася трошку раней. Так. А там же метр на метр. Ну, гэта яшчэ нефармальная. А ў гэтым і была свая такая, не ведаю, не фішка, просто такія умовы былі. Шмат прыхільнікаў гурта «Нейрадзюбель», напрыклад, яны не любілі хадзіць у рэактар, яны любілі, што да артыста можна дацягнуцца рукой. А у меня заўсёды «Нейрадзюбель» асацыюецца менавіта з графіці. А у меня Катя Пытлева і яе Клёндайк. Клёндайк быў. Але ж... Шмат, усе. Дарэчы, Александр Саладуха. О, гэта... У меня была мара зрабіць канцэрт. Ты зрабіў? Мне казалі, ты з глузду з'ехаў, але ж мы так хайпанулі на гэтым. І сам Александр, недзе на трэцяй песні, ён: «Лёша, дай стул». Я думаю, ну все, стамілася зорка. Не, гэта... Ён стул на стойку, і вінаград. Увага, зеленый, да, микрофон, гэта вось... Як кажа Александр Саладуха, было. Денечка, было. Добра, але, ну, былі, акрамя Салухі таксама. Вось вы, калі Джим Морс, «Нейрадзюбель», «Наві Бэнд», там, Катя Пытлева, вы калі кажаце гэтыя назвы, у мяне вось уся гісторыя беларускай музыкі, ну, атрымліваецца, што гэтыя людзі прайшлі ўсе. Пацана, ну, баюся, каб не пакрыўдзіць. Усе. Ладно, так. А як гэта атрымлівалася, што яны прыходзілі? Гэта з-за таго, што гэта альтэрнатыўная пляцоўка, гэта дазволеная пляцоўка, ці гэта ўсё ж такі пра нейкіх такіх слухачоў, гледачоў, якія вось разумеюць у гэтым, як кажуць, у вайбе. Зараз кажуць у вайбе. У апошнія гады, ну, наконт дазволеная пляцоўка. Гэта 80% маёй працы было, каб нават калі у нас быў выступ гурта «Петля прыхільнасці», яны так скарачоным складам, але ж мы напісалі гурт гітары і барабаны. Прыходзьце, даражэнькія госці, гітарыст будзе граць на гітары, бубнач будзе на барабанах, будзе вельмі цікава. Быў біток, і ўсе разумелі, што калі так пішуць, будзе нешта цікавае. Ай-яй-яй-яй. Слухай, зараз спрабуеш неяк у Варшаве забраць графіці зноў? Што адбываецца? Музычнае кола такое. Стендап,
сцена Хмельна. Ну, быў такі клуб сцена Хмельна. Джэмы. На жаль, вось дзейнасць ён. Але ж ёсць беластокскі музычны клуб. Я туды, дарэчы, адвез плыткі з графіці, ось перадаў ім як вось абразы. Кажу, просто нейкую інтэрв'ю яны казалі, што яны натхняліся графіці, і вось яны працягваюць гэта. То бок графіці гэта не сцены, графіці гэта людзі, графіці гэта ідэя. І, як казаў Вільям Шекспір, усе гісторыі скончваюцца дрэнна, калі расказаны до конца, так я вось думаю, што гэта гісторыя не до конца яшчэ распаведзена. А ёсць яшчэ адна гісторыя пра першую музычную прэмію міграцыі. Увага! Вось гэта што, як яно атрымалася, ці будзе гэта мець працяг, і каго там узнагароджваюць, як абіраюць? Так, гэта мы рабілі разам з Марынай Савіцкай. Вось, дарэчы, я лічу на першы раз, то бок гэта рабілася на каленкі за нашы сродкі і ўсё такое, без дапамогі ніякіх там спонсараў. Я думаю, працяг будзе, але ж зараз мы так пераасэнсоўваем, таму што шмат і крытыкі было, але ж больш такіх добрых нейкіх слоў мы пачулі. То бок, калі ёсць арганізатар, таксама людзі з грашыма, партнеры, рэклама, усе далучаюцца. Калі ласка, далучайцеся, калі вы хочаце паўдзельнічаць вось таксама і падтрымаць беларускую музычную прэмію, увага, далучайцеся, а там ужо пішыце, калі ласка, нашым гостям. Давай яшчэ. Гітара. Так, выпадкова гітара. Што гэта будзе? Калі чалавек умее нешта рабіць з музычнымі інструментамі, мы не можам, мы не будзем перашкаджаць, мы проста хочам атрымаць асалоду. Зараз мы рыхтуем разам з Александром Анатольевичем сумесны трэк. Пакуль што я буду аддавацца адзін. Ось, памідораў зараз недзе ў іншым месцы. Аддуваецца там за мяне. Што зрабіць? Так, а гэты трэк, гэта будзе вось... Алексей Ажогін і спадар памідораў, так? Гурт называецца так. Ну, назва можа быць там тамата-грыль ці дзве барады. Яшчэ не вызначыліся, так. Рок-н-рол вам хату, коньяку гарбату. Хутка будзе лепей, будзе веселей. Ну і для забавы два бальзамы ў каву. Каб зазіхацелі вочы, ды пацёк алей. Рок-н-рол вам хату, не цягніце вату. Душы, думкі, слёзы, ды кота за хвост. Абдымашкі сумным, магчымасцяў разумным, сумленным людзям свята, несумленым тост. Рок-н-рол вам хату, рок-н-рол. Рок-н-рол вам хату, рок-н-рол. Рок-н-рол вам хату, живите богато. По 500 на брата будут же давать, а в день заробку нальют хай сотку. Зробят день коротким, покладут всех спать. Рок-н-рол вам хату, наливай гарбату, и уже без жартов да давай коньяк. Забярэ да чорту твою всю сволоту. З вами застанемся, будем святкаваць сёння. Рок-н-рол вам хату, рок-н-рол. Рок-н-рол вам хату, рок-н-рол. Рок-н-рол. Рок-н-рол вам хату, наливай гарбату. І каньяк. Выбачайце, гэта вечарам. Алексей Ажогін. Дзякуй, што прыйшлі са святам. Вас за ўсімі святамі, якія нас атачаюць. Поспехаў з
прэміяй, з гуртом з Памідоравым і з музычнай творчасцю. А вы таксама прыходзьце, распавядайце, і мы запрашаем заўсёды праз праграму нашу усіх музыкаў. А мы далей ідзем і... Другая частка аповеду пра Андрэя Прагу, чалавека, які паставіў спектакль проста ў вязніцы. Сюжэт Глафіры Жук. У спектаклі ёсць этнаграфічная беларуская музыка. Яе выконвае музыка Сяржук Долгушаў. У прадстаўленні задзейнічаны традыцыйныя беларускія інструменты: колавая ліра, дудкі, карыны, жалейка. Подшапните Лазара, подлево робором, подшапните Лазара, подлево. Музыка працягвае стварацца, музыка часткова у дадзеным моманце яна пачынае нараджацца. То бок ёсць асноўныя тэмы, ёсць лейтматывы спектаклю, ёсць нейкія канкрэтныя, ўжо намі адрэпетаваны, зробленыя такія тэмы спектаклю, нейкія аздабленні спектаклю, але асноўнае вось яшчэ такі пражыванне, хочацца гэта адчуць і зразумець на сённяшнім першым спектаклі. Як гэта будзе граць на людзях, як гэта будзе граць у гэтай камеры. Часам і не трэба музыка, часам дастаткова паслухаць гэту ціш, паслухаць гэта гучанне сцен, пабыць у гэтай прасторы. Таму музыка гэта як такая лінія, некая такая хваля душы, якая ніць, якая звязвае нашы пачуцці, гэту лінію сюжэтную. Начальник, слышь, твоего... Спектакль «Казкі з замку» – гісторыя пра тое, як акцёр Андрусь Прага ў турэмнай камеры захаваў унутраную свабоду. Чалавечая здольнасць ствараць мацнейшая за любыя сцены. У гэтым заўпэўнівае сваіх гледачоў Андрусь. Калі у студыі з'яўляецца Сяргей Бесараб, гэта значыць, што зараз будзе нешта шыкоўнае, цікавае і неверагоднае. Напрыклад, сёння Сяргей нам раскажа пра антыматэрыю і нават антысвятло. І пакажа, як перавозяць рэчыва, якое перавозіць амаль што нельга. Сяргей, дзякуй вялікі. Вітаем. Чаму? Не, яшчэ рана дзякуй вялікі. Вітаем. Распавядзіце, што вы там. Вітанне, мае даражэнькія. Вельмі рад вас бачыць усіх. І пачну адразу з таго, што спытаю, ці памятаеце вы фільм «Анёлы і дэманы». Там ліхадзей скраў навукоўцаў капсулу з антыматэрыяй, каб знішчыць Ватыкан. Таксама ў культавай гульні, любімай мной гульні Half-Life, фізік Гордан Фрыман паклаў антырэчыва ў спектрометр і адчыніў партал у пекла. У рэальнасці 26-го года ўсё куды менш драматычна, але прынцып тут той самы. Навукоўцы спрабуюць зараз утрымаць рэчыва, якога ў нашым свеце быць не павінна. І робяць гэта з дапамогай звычайнага грузавіка. Сёння па дарогах Еўропы літаральна ездзіць фургон, у прыцэпе якога ляжыць скрыня з антысветам. Фундаментальная фізіка пераўтварылася ў паслугу дастаўкі. На зямлі антыматэрыя не сустракаецца. Яе штучна сінтэзуюць у паскаральніках часцін. Гэта самае дарагое рэчыва ў гісторыі. Вытворчасць 1 грама каштуе 62 трыльёны даляраў. 1 грам – гэта энергія анігіляцыі у 3 разы мацнейшая за Хірасіму. Але, на шчасце, за ўсю гісторыю чалавецтва напрацавала ў мільярд разоў менш, усяго нанаграмы антыматэрыі. А ў цэрне навукоўцы наогул маніпулююць проста сотнямі асобных часцін. І вось зараз, каб правесці новыя эксперыменты, гэтыя антычасціны спатрэбілася перавесці ў суседнюю лабараторыю па звычайнай дарозе. І ўпершыню ў гісторыі чалавецтва інжынерам давялося распрацаваць адмысловы транспартны кантэйнер для антыматэрыі. Інжынерны цуд праектаў Puma ці Base Step. Уявіце задачу. Спакаваць антысвет у скрыню. Вы не можаце наліць яго ў колбу, бо любы кантакт са сценкай ці нават з паветрам прывядзе да імгненнай анігіляцыі. Рашэнне гучыць як парадокс. Скрыня без сценак. Апарат памерам з лядоўню на вашай кухні хавае так званую пастку Пенінга. Электрамагнітны кокан трымае воблака антыпратонаў у левітацыі пасярод міжзорнага вакуума. Тэмпература 4 кельвіны ці мінус 269 градусаў Цельсія.
Увесь гэты інжынерны саркафаг сілкуецца ад велічэзнай батарэі. 5 хвілін язды на аўтамабілі на хуткасці 30 км ў гадзіну па швейцарскай шашы. Калі электрычнасць сарвецца ці генератар заглохне, магнітныя кайданкі адключацца, і прадукт коштам у мільёны еўра растворыцца ў мікраскапічнай успышцы гама-выпраменьвання. Завага аматарам Дэна Брауна і канспіралогіі. Калі кантэйнер дасць збой пасярод дарогі, Жэнева ў паветра не ўзляціць. Вага воблачка сотні антыпратонаў – гэта лічба з 21 нулём пасля коскі. Звычайная малекула ДНК аднаго гена вашага арганізма важыць амаль у 7000 разоў больш. Таму нават калі зараз уся наша антыматэрыя выбухне і анігілюе, то выдзеліцца энергія эквівалентнай энергіі ўсяго аднаго ўзмаха крыла камара. Захапляе тут іншае. Каб перавесці гэты 21-0, чалавецтву давялося пабудаваць сейф вагой у тону са сталі, вадкага гелія і магнітаў. Тона металу, каб абараніць не свет ад антыматэрыі, а антыматэрыю ад навакольнага света. Калі яна згарыць, мы з вамі не страцім планету. Але вось фізікі мільёны даляраў інвестыцый дакладна страцяць. Куды едзе гэты груз? У лабараторыю Ізольда, каб на долі секунды сутыкнуцца з рэдкімі, вельмі кароткажывучымі ізатопамі і на беспрэцэдэнтным узроўні дакладнасці паказаць чалавецтву, як у глыбінях космасу нараджаюцца нейтронныя зоркі. Кур'ер вязе сакрэты сусвету. Яшчэ адзін важлівы напрамак – гэта праект ACE. Мы страляем антыпратонамі па ракавай пухліне. Дзякуючы эфекту Піка-Брэга часціны антыматэрыі ігнаруюць здаровыя тканкі, спыняюцца роўна ў пухліне і анігілююць яе атам за атамам. І зноў тая ж ювелірная дакладнасць, але ўжо ў дачыненні да лячэння раку. Цікава, што мяккае гама-выпраменьванне, якое пры гэтым узнікае, дазваляе доктару бачыць зону знішчэння на 3D-экране ў рэальным часе. Гэта святы грааль радыяцыйнай медыцыны. Так што, пакуль свет крычыць пра трэцюю сусветную вайну, клімат і паўстанне штучнага інтэлекту, я раю вам памятаць пра гэты квантава-ізаляваны цуд. Сёння па звычайнай трасе, без канвою ФБР і спецназу, спакойна едуць антыатамы, антыматэрыя. Гэты самы чысты навуковы трыумф. Мы кіруем фундаментальнымі законамі фізікі гэтак жа утылітарна, як дастаўляем замарожаную піцу праз сервіс Amazon. Будучыня ўжо распісалася за атрыманне пасылкі і прывёз яе жэнеўскі грузавічок. Я ў шоку. Я зараз пачула усялякае такое, што я ўжо вось з Дэном Брауном... Анігіляцыя. Анігіляцыя – гэта цяжкае слово для раніцы. Квантава-ізаляваны цуд. Але я зразумела, спачатку я сёння гляджу фільм пра Святлану Ціхановскую, пасля пераглядаю «Анёлаў і дземанаў», бо я таксама вельмі люблю гэты гісторыю. Я рэкамендаваў бы яшчэ, а пасля таго, як ты паслухала Бесараба, паслухаць яшчэ Ніл Деграс Тайсон. А мы не пыталі, таксама што папулярызатар на... А мы не пыталі, што вы. Дзякуй, вялікі Сергей. А мы ўжо будзем святкаваць Дзень тэатру, які был учора, то кажам, калі ласка, давайте пачнем святкаванне Дня тэатру. Сергей Бесараб был з намі, а зараз Дзень тэатру. Хваля за хваляй, тысячагоддзе за тысячагоддзем. Толькі вада і бераг, вада і бераг. Павінна супакойваць, прыміраць, павінна нагадваць пра вечнасць. Але не. Няўжо ў пошуках дабра і справядлівасці пішуцца такія аповеды? Няўжо з добрых намераў людзі даносяць адзін на аднаго? Іл, бруд і твань злівае са сваіх берагоў вада Менскага мора. Я сам прыйшоў да капітана і расказаў худонос, пры які Костя з'ехаў. Я не верил, хотел некого примирения под конец життя. Не вышло.
Вольныя купалаўцы рыхтуюць прэм'еру. Ідэя спектакля «Менскае мора» нарадзілася, калі кіберпартызаны ўзламалі базу звестак КДБ і зрабілася зразумела, што слова «данос» — гэта не архаізм сталінскага часу. Гэта рэчаіснасць, з якой трэба неяк жыць, якую неабходна разглядаць і асэнсоўваць. Рэчаіснасць, якая цяжка ўпісваецца ў нашы ўяўленні пра тое, хто створаны паводле вобразу і падабенству Божаму, пра твайго земляка, сябра, роднага чалавека. И интересно, какие мотивации, интересно, почему это люди делают, какие эти доносы. И конечно, вот самая больная точка — это как бы, когда это внутри семьи, или когда нету доверия внутри семьи, это самое страшное, что может быть. Спачатку купалаўцы хацелі зрабіць фарс, буфанаду, але з часам усё сканцэнтравалася і сціснулася да адной сям'і і камернай, зусім не гратэскнай гісторыі. Памінкі, на якіх сабраліся сваякі героя памерлага капітана, каменьчык за каменьчыкам ператвараюць скарб успамінаў у кош са смеццем. Гэта як бы не характэрная беларуская сям'я. Беларусы расказваюць пра беларусаў, ну вось, што мы можам быць і такімі. Гэта ў гэтым ёсць нейкая самаіронія. Феномен даносніцтва нельга прыпісаць канкрэтнай тэрыторыі, канкрэтнай краіне, канкрэтнаму народу. Ён настолькі агульначалавечы, што мурашкі бягуць па скуры. Сёння тут, заўтра там, толькі стварыце спрыяльныя ўмовы, і ўвесь гной зайздрасці, страху і жаданне выслужыцца вылезе вонкі. Тэатр — гэта такая, у дадзеным спектаклі, у гэтым спектаклі «Менскае мора», гэта хутчэй за ўсё такая лінза. А ўсё гэта, я думаю, стварае сістэма, якая прымушае людзей неяк выкручвацца. Вася, дзякуй за слушне слово. Як так мы сталіся тымі людзьмі, якія сядзяць і абмяркоўваюць, хто на каго наступіў? Чаму даносы гэта добра? Але ж павінна ў чалавеку быць нешта светлае. Не кожны пакрыўджаны або зайздросны бярэцца за пяроці, тэлефон, стукае, намякае, даносіць. І нават той, хто даносіць, напэўна, не зусім гіблы, проста няшчасны, незразуметы, недаацэнены. Можа, ўсё ж удасца, калі не зразумець, то хаця б часткова дараваць? Мама подошла к столу, и значит, ты тоже ушел, потому что мама близко, и она чего-то от тебя хочет, как бы опять смотрит, давай помиримся, а мы уже настолько далеко друг от друга должны быть, понимаешь? То есть, чтобы все-таки вот эта интермедия была на тему тоже распада этой семьи, то есть, чтобы это чтобы почувствовали, что каждый из них очень одинок в этом, да? Вольныя купалаўцы наўрад ці раскажуць, як далей будзе існаваць гэтая сям'я, і ці будзе існаваць увогуле, ці распадзецца на дробныя кавалкі і растворыцца ў крохкім штучным моры. Вось вам павелічальнае шкло. Разглядайце, шукайце адказы. І вось яны наўпрост з тэатральных падмосткаў прыйшлі да нас. Сюжэта, бачыце, там тэлебачанне іх там паказвалі, а зараз тут паказваюць. Зміцер Есіневіч і Міхась Зуй. Хлопцы, вітаем вас. Вітаем. Дзякуй вялікі, што прыйшлі да нас. Это дзень театра. Учора быў. Мудраю пропах. Добра. Акторы святкуюць дзень театра, ці гэта ўжо такое уже? Ну, Дима, ты скажи. 27 международный день театра. Это весь свет святкует. А вы? Кто хочет, кто не хочет. Ну так, бывает. Некие напои, мабуть, гарбатку. Конечно. Гримерок у нас уже нема своих. Так, где вы бутыльки свои гэтыя? Вы бачили, да, это ролик? Гэтая гісторыя была ў 2020-м, калі... А я ж нават памятаю, гэта была Кацярына Забінько на СТВ. Показвае гэтыя бутэлькі ў тэатры і кажа, вось, глядзіце, чым акцёры займаюцца. И провернутые столы. Твоя коллежанка бывшая была, да? Ну, моя. Моя. Так, але давайте до нармалёвых ўжо навінаў гэтага света. Давайте, па-першае, пра спектакль. Вакол чаго пабудаваны, акрамя таго, што мы пабачылі, што там адбываецца і чаму трэба прыйсці, квіточкі набыць і глядзець. Працоўная назва была спектакля неабыякавая, пра даносы, пра сям'ю даносчыкаў, дзе кожны на друг друга... Не спойлеры. Не спойлеры.
Не, ну трэба, Ага. анонс трэба, каб людзі... А паколькі там адбываецца дзеянне на лецішча Мінскага мора, там на нейкім кавалку зямлі, то вот вырашылі назваць Мінскае мора. Это ж бренд. Так. Беларускі бренд, который все ведаюць. Мінскае мора. Вось. І людзі прыйдуць і захочуць паглядзець пра Мінскае мора. Лірыку. А там бах у лоб такое. Туды, сюды. А гэта драма нейкая, ці гэта там АМОН? Ці будзе АМОН? Амона не будзе, Мы прыйдзем. але драма будзе. Ну, хутчэй Я драма. памятаю, месяцаў 6-5 таму да нас прыходзілі Гарцу і Белахвосцік, і вось яны распавядалі пра гэтую ідэю. Зрабіць спектакль, які базуецца выключна і менавіта на доносах. І вось адбылося тое, што планавалася. Не. Яны прачыталі ўсе даносы, але іх было шмат, і была ідэя просто, наколькі вот сам рэжысёр казаў, Урбанскі, Войцех, што яны просто хацелі гэта неяк зачытаць, там, але гэта было вельмі цяжка. І гэта, да, і гэта ўсё абярнулася такой не драмай, а больш сямейнай гісторыі, больш побытавай сатыры. Побытавая сатыра, дарэчы. Зразумела. А рэжысёр Войцех Урбанскі, ён паляк. Так. Конечно. Ён разумеў вось гэты сэнс, фактуру, ідэю, даносы. Даецца так. І ці было такое ў гісторыі Польшы, мабыць, нешта Ён больш, чым разумее, таму што ён калісьці навучаўся ў Расіі, у Петербургу, і яму там навучылі і показалі, как жизнь. Ну, не доносам. Не, он рассказывал гісторыі жорсткія таксама са свайго жыцця. А калі пабудавана... Ён ведае, што такое рускі свет, і ведае кантэкст беларускі. Як трэба адзін з адным чалавекам, што трэба напісаць на таго, хто табе не падабаецца, каб усё ў яго было дрэнна? Слухайце, хлопцы, а вось вы як, давайте кажам, акцёры, мастакі, з'ехаўшы з Беларусі, вы адчуваеце сябе больш вольнымі? Ну, наша трупа так и называется. Вольная купалка. Ну что ты, ну, конечно. Музыкі, гурт «Ілі-ілі», гэта вы. Так. Мы сёння напрыканцы нашага эфіру побачым вашу песню, ваше відэа. Вы Чин-Чин Channel, які пачынаўся яшчэ ў Беларусі. Гэта быў... Так, калі б тебе ўчора не патэлефанавалі, не сказалі, ты б гэтага не ведаў. А там, конечно, на правах глядоў ты зараз, типа, я следзіў за вами. Мы ваши фанаты ад самага пачатку. Мы раслі на вас. Давайте спачатку паглядзім, мабыць, як гэта выглядала на пачатку, а вы распавядзеце нам пасля, як гэта з'явілася, чаму менавіта так. А давайте паглядзім на гэтых сакавітых, маладых, ну, як і зараз. Глядзець будзеш? За последние годы кривая интереса граждан к салютам резко пошла вниз. Так, чтобы простимулировать интерес граждан к совместным просмотрам этих дорогостоящих светошумовых представлений, значит, было принято вынужденное решение включать салюты в жировки. Это все. Вы же понимаете, можно где-то сэкономить на салатах, да, но не надо экономить на салютах. Гениально! По-моему, вот так в театре вас говорят, браво, браво! Да? Ну, сейчас и родилось буквально. А потому что чем больше и сложнее решение, тем лучше хорошо. Ну, яны, лучше, ну, як кажуць, зараз яшчэ лучшее. Як зараз, так распавядзіце, гэта з'явілася як частка, напрыклад, капусніка, ці гэта быў уже нейкі спектакль? Гэта быў капуснік, здаецца, на дзень тэатра ён і быў, і мы рыхтавалі капуснік. 2017. Так, і я памятаю, яшчэ мы прыдумалі гэтых персонажаў,
И... Мы их долго вылеживали в гримерках. Вылеживали. Ну, надо заробить. Ну, подожди. Надо же как-то вставать с дивана. У Миши у нас были диванчики, где умирают мечты. Да. Вот такие, как у вас, да. И мы всегда после прогонов такие, ну это же дальше ж никуда, надо ж, Миша, что-то как-то выбираться из этого всего. Ці Жульєт, я С пролеженного. Там же Павлин. Ну, конечно. Чому, круговорот спектакля. Спочатку, чому диван, на котором умирают мечты? Ну, ты пришел у эту самую гримерку. Хочешь порепетовать, песню, Дима, давай порепетуем. Да, и тут диван стоит. А потом такой диван. И он такой манит. И такой, а зачем? Потому что вечером тоже... Да, потому что вечером опять репетиция. Да, и, а короче, что делать таки? И вот вылежали на этих диванах, этих чиновников. И потом у нас был показ непосредственно на День театра. И в зале была все сливки, выжимка, верхушка. Весь этот нарост белорусский, вот министры. Там Ермош... Не Ермош. Дрыга, сдается, была. И мы думали, что нас звольнить. Мы думали, что нас просто звольнить. Потому что там поострей было. Там просто про чиновниковый театр, и это критиковалось. Сказала, вы очень смешно все сделали. Вы так нас пропесочились. Хорошо, делайте дальше. О, то бок Дрыга Ірина Сама. была продюсеркой, мабуть, гэтага Хотела вырваться Это вместе она с нами. виноватая. Вырваться Але вместе с визу нами. не дали так. Она уже тогда предчувствовала, что что-то будет не так, но осталось А счастливой. калі яна патэлефануе зараз і скажа, хлопцы? И мы ее на канал возьмем легко. Она просто такой персонаж классный. Представляешь, у нас дрыга будет У нас своя. в нашей вселенной Сапраўдная. чиновников з'явится яшчэ сакавіты персонаж. Слухайте, як гэта магчыма? Вы ж драматычныя акцёры, драматычныя. Да. Мы еще и в цирке можем. Ты, да. Вось Жирафа. Чын-Чын-Чэнэл, як гэта можна сумяшчаць? Чын-Чын-Чэнэл, напрыклад, і чэхаўскі Лапахін. Вось я памятаю, Я играл чеховского Лопахина. Я говорю, так. Але... Ён ваш фанат з дзяцінства. Ну да, ты, конечно, не сочить за тобой. Сочить, а? Але в этом, в пластичном. Больш за дождь. Не-не-не, СВ. СВ, так. Я нават памятаю, як Так ты это было... танчыў. Я на початку думал, что буду заниматься чем-то высоким. Зараз я ще, Что это невысокое? Яшчэ адзін актор хоча далучыцца до нашай капусткі. Я не ведаю, чаму А. ён прыйшоў, але прыйшоў. Как черт из табакерки. Ну так, як гэта сполучаецца? Ён нічога не будзе казаць. Ён просто пасядзець з зоркамі. Ты пасядзець ці запытаць нешта хочаш? Подвіншуй. Каментарый пасля пачытаем разам з тэатралам. Давай. Дык як спалучаецца гэтая вось падрыхтоўка да роляў розных? Ну, коли... Як получается? Да, нормально. Мы ж не серьезные артисты, которые слушаем песни кого там? Песни Миронова. Вжик-вжик-вжик. Уноси Да. готовенького. Не. Бабочка. Мне подается, что для меня это одна из любимых ролей Сергея Николаевича, правда. И там можно и драматизм отдать. Я одночі задел Мишу, сказав, що це низький жанр. Боже, як він равив на мене. Любимая роль Миколая Сергеевича и Сергея Николаевича. Да. Как бы додавать же. Ну. Ось откуда это имены. Любимая роль Сергея Николаевича и Николая Сергеевича. Это Николай Сергеевич. Это не, это Михаил Зуевич. Это же они нас играют. Это же мы имитируем. А ці спрабавалі вы прасунуцца ў польскія тэатры, напрыклад? Здесь только... Проверкой. Здесь все через канапу решается. Канапу. Тую самую... Через канапки. Якія разбураюць мары. Ну вось вы, я працягну твоё пытанне, бо ты так яго і не дажаў, і не Мне даціснуў. кажется, это какое-то вранье. Это Гэта на живые. тебя, калі ласка. А что, вы лимоны тоже так едите? Калі ласка, гэта ўсё для вас. Што маем, На то маем. Паўлінцы у нас так і лежали продукты, якія нельга есці. Як драматычныя акцёры вы, але вы заўсёды, калі мы вас бачым і на экране, і на Белсаце, дарэчы, мы вас бачым у праграме «Хай так». Так, ну заўсёды ёсць нейкія жарты, добры настрой, але ну бывае такое нейкі слеза, узгрустнется и нечто у вакон загляжу. Конечно. Конечно. Правган любим с фильмы посмотреть с Мишей. Да. Что там еще? Хронику любим посмотреть. У Міші жонка. Жонка Михаила Михася Зуя, гэта Лена. Да. Лена, та самая Лена Желудок, якая спявала пра... Елена Зуй-Вацеховская. Лена Желудок, якая спявала пра Шчучинщину. Так. Добра, Почитай, дякую. Андрей, почитай. Нет, давайте, а вы комментарии читаете под своими выпусками? Конечно. Давайте зараз почитаем под Прочитаем. нашим выпуском. Правда, ми про театр. Нічого, що про театр? Да, нічого. Конечно, у нас день театра Хтось вчера. розумієте. Ну, ось пише нам Ожик Патріот. При першій махчимості пойду у Купаловські здорового чоловіка. Да. Питанечка, калі? Так, 26-й год, сейчас обострение кризисов по всему миру. Значит, Лукашенко полетел в Кандер не зря.
Значит, следим за косвенными признаками. Обвал экономики в России обязательно. Гиперинфляция в России, а поскольку Беларусь завязана на Россию, гиперинфляция в Беларуси, значит, старается революционная ситуация. В скором времени все будет хорошо. Многополярный свет. А вы говорите Чалыш или Шрайбман? Чалыш. А коли простей, то 31-х, а першага і другога. У нас спектаклі. У гэтай Мінскае краіне. мора, да, у Варшаве. Міша, Сцэна пшадовнік 31-га Сакавіка, першага, другого другого красавіка. На сцэне пшадовнік, Варшава запрашаюць. Гэта калі спадар вожык у эміграцыі. И самый важный момент для сучасных глядача. Никаких 4-годинных спектаклей с перерывами и буфетами. Коньяк. 1,5 годины максимум. И навод кому не сподобається, Дикай на просто коньяк. отсидели и пошли. Ідеально. І ось у нас Коньяк з сабой. Коньяк з собою. сярод каментатараў тыя, хто мне нам падказваюць, як раней пакінуць залю на спектаклі. І ось піша нам Владзімірович, што я люблю напаўголым паліць на балконе. Але ў тэатры чамусьці мяне не пускаюць. На билетаж. на балконе, Ну, на балконе. хорошо. Там балконы. пустят, можно. выше билетажа есть места, где... Там такие балконы как раз не будет уже видно. Там как раз не будет видно, да, можно стоять... Ой, хлопцы, дзякуй вялікі, Андрэй, дзякуй вялікі, Міхась. Мы еще не скончили. А мы скончили. Подождите, А, не раз- я, до речі, ви не скончили яшчэ. Дякую, што былі з намі, Пачынаем. а мы яшчэ давайте паглядзім на іх, на гэтых же красаўцаў, можна казаць? Красаўцах, гэтых журнал. нармалёвых, давайте. Сейчас будет это. Ну? И... Депешмол. Коханая, навряд чи я смогу тебя сдивить. Но моим твердые характеры доводится платить. Все это с тобою тлумачится, взмывается водой. Гляди, провайдеры змагаются за право быть с тобой. Зря что начинаемся и следуем, и день даре разбег. Мы обнимаемся и ведаем, что хутко пойдет снег. Знакомый город сникнет в окне, и сменится настрой. Я сподеюсь, ты не снишься мне, бо я живу тобой. Зря что знаемся, это мое солнце. Знаемся, это мое солнце. Сёння на Белсаце. О 20-й гадзіне менскага часу падсумуем галоўныя падзеі дня ў інфармацыйным выданні студыі Белсат.
Далей о 20:20 запрашаем на прагляд дакументальнага фільму «Выпадковы прэзідэнт», які расказвае пра нечаканы і надзвычайны лёс Святланы Ціхановскай. І о 22:00 вечаровы сеанс на Белсаце. Джеремі Реннер і Энтоні Мэкі у мастацкай драме «Скрыня болю». Заставайцеся з Белсатам.